Калі каго і адзначаць у год жанчыны, дык гэта яе. Маці 4 дзяцей, адзін з якіх Лукашэнкаў у прамым сэнсе. Жанчына, якая на 100% выкарыстала кожны шанец, які давала ёй жыццё. Лучшей работы нет, чем здесь. Ни президентами, ни... Я могу сравнивать. Цікава, ці уяўляла сабе некалі бухгалтарка калгасу «Ленінскі шлях», што зробіцца другім чалавекам у міністэрстве, што будзе працаваць у Маскве, абароніць кандыдацкую дысертацыю і будзе тлумачыць Лукашэнку рэчы, якія яе былы калгасны шэф не будзе ў стане зразумець. Надзея Каткавец скончыла горадскую сельгасакадэмію, дзе так блізка пазнаёмілася з Лукашэнкам, што ён запрасіў яе да сябе на працу ў калгас-гарадзец Шклоўскага району. Я всю жизнь проработала в экономике сельского хозяйства. Працавала і дзяцей нараджала. Адзін з сыноў, як заўважылі мясцовыя, быў дзіўна падобны на Лукашэнку. У вёсцы яго празвалі Лукашкам. Усе 4 ейныя сыны пайшлі ў сельскую гаспадарку. Вядомасць здабыў толькі малодшы, які ў нецвярозым стане ў Мінску збіў чалавека на смерць, за што атрымаў 4 гады хіміі. Калі Лукашенко зрабіўся прэзідэнтам, адразу перавёў Надзею ў Мінск у кіраўніцтва справамі прэзідэнта. А ў 2003 годзе прызначыў яе ажно намесніцу міністра сельскай гаспадаркі і харчавання. Корова сегодня, тёлочка родилась, она коровой стала через 2,5 года. Полгода ее раздраивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой тёлки нетеля сделать наконец корову. Ну всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и корову. Дзякуючы шматлікім прэс-канферэнцыям Каткавец рабілася настолькі папулярную, што Лукашенко адправіў яе скараць Москву. Это не что-то такое, где мне бы лично хотелось, скажем, там порисоваться. Яна працавала ў дэпартаменце аграпрамысловай палітыкі Еўразійскай эканамічнай камісіі. А это уже так. Цена доллара на рынке – это хаотически сложенная цена в зависимости, видимо, от спроса. Есть спрос на эту картошку. А пасля вярнулася на радзіму, дзе працавала намесніцу дырэктара Беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, дзе сярэдні заробак складаў $25 000. Биотехнологии меня не касались, я там не знаю, не понимаю, там другие руководили. А якая ў Каткавец пенсія? Шмат хто пазайздросціць. Яна магла б жыць і цешыцца з 9 унукаў, але пайшла ў навуку. Что мне кажется уникальным в наших белорусских женщинах, так это умение одновременно и доить корову, и писать диссертацию. Правда, я ничего не путаю? Ничего. 65-гадовая Надзея Каткавец абараніла кандыдацкую дысертацыю пра механізмы дзяржаўнага рэгулявання аграпрамысловай вытворчасці. Я решила, что мне надо это сделать, все систематизировать и положить в документ. І цяпер кандыдатка эканамічных навук вучыць проста эканаміста Лукашэнку. Через осеменение за 20 лет вывели фактически новую, чистопородную. Это мы научились делать. А вот генетика,